Што агульнага паміж ваўкамі-чарадзеямі, старажытнай зброяй і французскімі генераламі. Або што тоят назвы беларускіх гарадоў. Пераносімся на Гродзеншчыну ў Ашмяны. Прыгожая назва з балскімі каранямі. А можа германскімі? Кажуць, што паходзіць ад балскага слова вастрыё, нож або камень. Але існуе і старажытна-германскае імя Ашмян, якое амаль цалкам адпавядае назве горада. Дакладна ніхто сказаць не можа, але ад мясцовых можна часта пачуць Ашмяна. Слухай мяне, будзеш у Ашмяне. А побач Ваўкавыск. Не, гэта не проста месца, дзе вылі ваўкі. Паводле сур'ёзных гістарычных даследаванняў гэта назва ідзе ад ліцвінскіх чараўнікоў ваўкалакаў. Ну, яны ціба ператвараліся ў ваўкоў. Ну і вось горад вырас там, дзе яны ахоўвалі гэта месца ад чужынцаў. Ну, гэтыя ваўкалакі. Паехалі ў Жодзіна. Сёння тут будуецца гонар Беларусі, Белас. Але версій паходжання назвы горада некалькі. Можа быць ад балскага слова жодзіц, што азначае слова. Ну, тыпу, рэчка журчыць, нібы гаворыць. Альбо назва паходзіць ад імя нейкага французскага генерала Жодэна. Ён нібыта падчас вайны з Напалеонам закахаўся ў мясцовую дзяўчыну, тут і застаўся. Вось і стала месца Жодэн, а пасля Жодзін. Вось такія байкі. А можа і не байкі. А каб дакладна разабрацца ва ўсіх гэтых пытаннях, трэба ехаць па гарадах. Ну, а шукаць жыллё, вядома, трэба на куфар-вандроўках. Тысячы варыянтаў, зручныя фільтры, усё як мае быць. Дарэчы, падпісвайцеся. У нас шмат цікавага.